Дзіцячая казачная краіна – так можна назваць свой творчы музей прадпрыемства Палессе. Тут і буйны лялечны домік, і сапраўдны аўтапарк, і шматлікія канструктары. Усяго звыш 3000 мадэляў. На тым, якой будзе будучая машынка ці лялька, скрупулёзна працуе вялікі дызайнерскі штат. Ад ідэі да ўвасаблення. Вопытныя мадэлі раздрукоўваюцца на 3D-прынтары. Яны і трапляюць пасля ў серыю. Вось гэта навінка будучага года. Наступны крок – вытворчасць. Тут вырабляюць усё, ад самых маленькіх дэталяў да буйных мадэляў. 22 гады таму пачыналі са штату ў 18 чалавек. Зараз звыш 2500 супрацоўнікаў. Дызайнеры, інжынеры, рабочыя. А з цэскамі Палессе знаёмыя маленькія жыхары звыш 70 краін свету. У скарбонцы Палессе ўжо ёсць прэмія ўрада Беларусі за дасягненне ў галіне якасці. Цяпер сярод знакавых узнагарод за якасць і прэмія Брэсцкага аблвыканкама. Когда мы влились вот в эту работу подготовки к конкурсу, конечно, четко для себя осознал, что без помощников, без той работы, которая была проделана, такой высокой награды добиться невозможно. Поэтому всему своему коллективу большое спасибо, и я думаю, что вместе мы придем к удаче. Больше 2500 людей, которые занимаются вот этим нашим правым делом, так сказать, помогают нашим детишкам расти и здоровыми, и интеллектуально развитыми, веселыми, добрыми. Гісторыю прэміі Брэсцкага аблвыканкама за дасягненне ў галіне якасці ўжо 2 дзесяцігоддзі. Яе атрымліваюць тыя, хто сваёй працай доказаў высокі ўзровень вытворчасці і якасці. Это премия за достижение именно в области качества, за применение сегодняшних современных и совершенствование методов, форм работы как в качестве управления персоналом, так и в качестве организации технологических процессов и производственных процессов на предприятиях и организациях нашей области. Сёлета адрасаты прэміі таксама прадпрыемствы Велпак Кобрын, лікёра-гарэлачны завод Белалка, Антопольская ватна-прадзельная фабрика и Брэсцкая гарадская больница номер 1. Евгений Мороз, Тигран Акопян, телерадиокомпания «Брест».